Признание диктатора, провал дзяржконтролю и новый фронт з РФ. Свежий выпуск. Не Господь нам подаровал гэтыя войны, мы сами их пачалі. Як Лукашенко ў інтэрв'ю Аль-Арабія прызнаўся ў развязанні вайны, але адкуль у дыктатара чуйка, што ўсё скончыцца ўжо сёлета. Разбіраем трызнення самаабвешчанага. Квіток у Гаагу бліжэй, чым здаецца. Міжнародны трыбунал атрымае свежыя доказы саўдзелу беларускага рэжыму ў агрэсіі супраць Украіны. Белпол зліў унікальныя дакументы, якія памножаць на нуль усе адгаворкі лукашыстаў. Ад росквіту да банкрутства гісторыя аднаго 130-гадовага прадпрыемства, якое дзяржава так і не ўратавала. Чаму ўсё, да чаго дакранаюцца чыноўнікі, ператвараецца ў попел, і ці патрэбныя новай Беларусі яшчэ дасаўковыя гіганты. Чарговы віток канфлікту, як у Расіі называюць вайну паміж Крамлём і ягоным менскім васалам. Масква зноў пайшла ў наступ. Чаго чакаць далей? Китайский след у вялікім камяні. Два новыя рэзідэнты купілі квіткі ў лукашэнкаўскі офшор, у якую галіну ўліваюць грошы і ці выратуе гэта беларускую эканоміку. Лукашенко пакрасаваўся ў чарговым інтэрв'ю іншаземца. Навінны канал Аль-Арабія, канечне, так сабе, даволі далёкі ад цывілізацыйных сусветнага ўзроўню, хаця да дыктатара на размову даўно ездзяць інтэрв'юеры ўзроўню блогерскага. Арабамоўная Аль-Арабія была створаная ў 2003 годзе на грошы ліванскай сям'і Харыры і іншых інвестараў з Саудаўскай Аравіі, Кувейту, краінаў Персідскага заліву. Быў задуманы як конкурент Аль-Джазіры. Раней Аль-Арабія базавалася ў Аб'яднаных Арабскіх Эміратах, потым з Дубая яе перасялілі ў Саудаўскую Аравію. Карэспандэнткай выступіла вядоўца навінаў Миинда Карен Нусифора. Лукашенко, трасучы галавою, прызнаўся, што ён пачаў вайну ва Ўкраіне, але ведае, што яна скончыцца ўжо сёлета. Мир очень неспокоен сейчас именно из-за человеческого фактора. Не Господь нам подарил эти войны, это мы сами к этому пришли. Эти войны можно закончить в этом году точно. И даже конфликт России и Украины можно в этом году закончить. Карэспандэнтка абяцала выдаць інтэрв'ю поўнасцю усе 1,5 гадзіны і без монтажу. Паглядзім. Дагэтуль, як мы памятаем, вось такія абяцанцы Лукашэнку рэзалі бязбожна, скарачаючы размовы на палову і больш. У тым ліку і ягоныя кітайскія сябры. А тым часам Белпол нагадаў пра тыя злачынствы ва Ўкраіне, на якія Лукашенко падвязаўся, жадаючы дагадзіць Пуціну і прытрымаць уладу яшчэ колькі гадоў. Арганізацыя былых сілавікоў Белполу упершыню паказала дакументы, якія акурат дапасуюцца да злачынстваў беларускага дыктатара. Матэрыялы пра іх ужо ёсць у дастатковай колькасці ў Гаагскім міжнародным крымінальным судзе. Праліваецца святло не толькі на прадстаўленне сваёй тэрыторыі агрэсару для атак на Ўкраіну, пра што даўно вядома, але і на віну канкрэтна Лукашэнкі ў забіцці тысяч украінцаў у Бучы і Ірпіні і стварэнні фільтрацыйных лагераў для украінскіх жаўнераў на тэрыторыі Рэспублікі Беларусь, за ўдзел у індактрынацыі украінскіх дзяцей, за пастаўкі ўзбраення і боепрыпасаў краіне-агрэсару. Мэта адная – любым коштам знішчыць узор вольнай дэмакратычнай дзяржавы са змяняльнай уладаю ў сябе пад бокам. З гэтай мэтаю былі мабілізаваныя ўсе рэсурсы беларускага міністэрства прамысловасці і дзяржаўнага ваенна-прамысловага камітэту. Рэжым Лукашэнкі пачаў не проста прапаноўваць, а нават навязваць свой ваенны тавар Расійскай Федерации. Про гэта сведчыць документ, падпісаны асабіста намеснікам міністра прамысловасці Козловым. Яшчэ ў 2022 годзе беларускі узурпатар дамагаўся расійскага крэдыту для вытворчасці артылерыйскіх снарядаў. Планавалася наладзіць выпуск дэталяў для боепрыпасаў калібра 122 і 152 мм на прадпрыемствах у Оршы і Менску. У дакуменце гаворыцца, што дзяржаўны заказ мусіў забяспечыць загрузку вытворчасцю як мінімум на 5 гадоў. Таксама Менску ўдалося прасунуць пастаўкі тэхнікі Менскага аўтамабільнага заводу для патрэбаў расійскага міністэрства абароны і ваеннай прамысловасці суседа. Беларуская ваенка ўсё глыбей уваходзіць у супрацоўніцтва з расійскім абаронным, а па сутнасці наступальным сектарам. Для Лукашэнкі гэта галоўнае папаўненне бюджэту, узбагачэння на горы Украіны. Усе новыя расследаванні на сайце Белпола і ў свежым відэароліку на YouTube-канале Аб'яднання. Беларусі не саромеецца ў такі час ганарыцца сваім супрацоўніцтвам з Расіяй у ваеннай сферы. З краінамі далёкімі М'янмай, афрыканскімі яшчэ неяк утойваюць вайсковыя пастаўкі, але з Расіяй толькі смакуюць і ганарацца тым, што маюць актыўныя зносіны ў гэтым злачынстве. Как на сайте того ж военно-промыслового комитета поведомляется, что Беларусь взяла удел у Кронштадтским международным военно-морским салоне «Флот-2026».
Свайго флоту не маюць, але знайшлі тых, хто дапамагае расійскаму ваяваць з Украінаю. Адным з традыцыйных, як пішацца на сайце, удзельнікаў гэтага агляду дасягненняў судабудаўнічай галіны з'яўляецца віцебскае адкрытае акцыянернае таварыства «Канструктарскае бюро Дысплей». Великая Британия увела супраць яго санкцыі яшчэ ў 2023 годзе. Краіна, кіраўнік якой увесь час выставляе себе прыхільнікам міру, спакойна падтрымлівае, што гэтае канструктарскае бюро распрацоўвае не мірныя сучасныя праекты, а падлічыную вытворчасці экранаў, ЖК, панеляў, сістэм індыкацыі. Насамрэч, арганізацыя наўпрост звязаная з вытворчасцю ваеннай тэхнікі для беларускага рэжыму, які падтрымлівае Расію і гандлюе зброяй з іншымі дзяржавамі. Менавіта Дысплей распрацаваў айчынныя ударныя дроны пад назваю «Баражуючая труба» і «Квадра 1400», якія ўжо некалькі гадоў стаяць на ўзбраенні ў беларускага войска. Дроны прызначаныя для вышуквання, распазнавання і знішчэння лёгкай бронетэхнікі і жывой сілы, уключаючы тых, хто знаходзіцца ва ўкрыцці. Да ППЛА чапляюцца аднаразовыя рэактыўныя супрацьтанкавыя гарматы РПГ-5 і цеплавізары, курсавыя і прыцэльныя камеры, што дазваляе наносіць удары і ўдзень, і ўноч. Колькі такіх забойцаў лятае зараз ва ўкраіне? Яна, дарэчы, увяла свае санкцыі супраць Дысплею ў траўні 2023 года, а ў жніўні 2024 да санкцыйнага пакарання далучылася Канада. І тым не меней, віцебчукі працягваюць штампаваць смяротныя дроны ў мірнай краіне. Ніхто не пераканае, што гэтая брыда вырабляецца выключна для ўнутранага карыстання, для гэтак званай абароны. Акрамя таго, Дысплей стварае сучасныя робатызаваныя комплексы для караблёў ваенна-марскога флоту, зразумела, у першую чаргу расійскага. Удзел у ваенна-марскім салоне дазваляе Дзяржваенпраму не толькі пацвердзіць статус надзейнага партнёра, але і адкрыць новыя гарызонты для экспарту беларускіх тэхналогіяў у сферы марской робататэхнікі. Не без гонару заяўляюць зброераспрацоўшчыкі. Вельмі сорамна, што гэта Беларусь, якая ганарыцца магчымасцю забіваць. І ў дадатак да тэмы, каб яшчэ раз указаць на тое, да чаго дакаціўся лукашызм пад кіраўніцтвам агрэсіўнага дыктатара. Некалькі дзён таму Савет Рэспублікі адобрыў праект закону нават аб ратыфікацыі пратаколу да дамовы з Расіяй аб развіцці ваенна-тэхнічнага супрацоўніцтва. Дамова, якая была створана яшчэ ў 2009 годзе. Яе з расійскага боку тады падпісаў кіраўнік Федэральнай службы па ваенна-тэхнічнаму супрацоўніцтву Міхаіл Дзмітрыеў, з беларускага глава ваеннага прамысловага комплексу Сергей Гурулёў. Цяперашні дакумент дыктатарам прадставіў першы намеснік старшыні Дзяржваенпрому Олег Мішченка. Зараз паперку мусіць падпісаць Лукашенка. Як вы лічыце, ці задумаецца ён перад тым, як яшчэ глыбей засунуць сваё ўсё ў расійскі ваенны капкан? Банкруціцца яшчэ адно беларускае прадпрыемства, цяпер самае старажытнае. Яно створанае ажно 130 гадоў таму. Эканамічна неплацежаздольным стаў гомельскі мясакамбінат. Аднак замест ліквідацыі па ім запусцілі працэдуру санацыі. Далі гэта, карочы, шанс выратавацца ад пазыкаў. Але, відаць, апошні. Тэрмін надалі 3 гады, столькі ж колькі і Белвесту. Глупства, канешне, як камбінат можа адрадзіцца і камусьці заможнаму раптам стаць патрэбным цягам 36 месяцаў нават, калі ўжо зараз нікому не патрэбны. Хто сюды прыйдзе, пакуль ва ўладзе сядзіць Лукашенка, але дзеля прыгожага слоўца паведамляецца, што за гэты перыяд кіраўніцтва мусіць узнавіць плацежаздольнасць і выканаць антыкрызісны план, які ўжо ўзгаднілі чыноўнікі і крэдыторы. Улады, канешне, падкрэсліваюць, што камбінат застаецца важным прадпрыемствам для рэгіёну, бо забяспечвае працоўныя месцы прыкладна для 800 чалавек. Так, у Беларусі ўсё часцей буйныя прадпрыемствы не закрываюць нават пасля афіцыйнага прызнання фінансавай нямогласці, а працягваюць падтрымліваць адміністратыўнымі рашэннямі, таму што цана банкрутства можа быць занадта высокай не толькі для эканомікі, але і для прыгожай статыстыкі, а значыць, для ўсё больш гінеючай рэпутацыі ўлады. Прадпрыемства з'явілася на свет яшчэ ў 1896 годзе, тады было прыватнай скотабойняй, а ўжо непасрэдна як гомельскі мясакамбінат, ён пачаў шлях у 1901 годзе. Шкада ветэрана. Калі ў ваенна-прамысловай галіне ў беларуска-расійскіх адносінах быццам бы ўсё бязвоблачна, то на іншым фронце харчовым увесь час узнікаюць баі мясцовага значэння. Партыю плаўленага сыру вагою 400 кілаграмаў не дапусцілі на тэрыторыю РФ у вёсцы Лабок, якая размешчаная на расійска-беларускім участку мяжы ў Пскоўскай вобласці. Прычына традыцыйная. Сыр перасоўваўся без суправаджальных дакументаў, якія мусяць пацвярджаць бяспечнасць тавару. Да таго ж у транспартавым сродку адсутнічала халадзільнае абсталяванне. Аформленыя пратаколы аб адміністратыўным правапарушэнні. Паводле акту груз быў вернуты на тэрыторыю Рэспублікі Беларусь.
У індустрыяльным парку «Вялікі камень» зарэгістраваныя новыя рэзідэнты. Адно прадпрыемства з беларуска-расійскім капіталам будуць створаныя вытворчасці інфузіённых раствораў для установаў аховы здароўя. Абяцаюць выкарыстоўваць інавацыйныя аўтаматызаваныя лініі з сістэмаю кантролю якасці. А іншае прадпрыемства з капіталам выключна беларускім. Яно будзе займацца распрацоўкаю і прамысловым выпускам прадуктаў для малекулярна-генетычных і геномных даследаванняў. Сур'ёзны падыход для беларускай рэчаіснасці. Такім чынам, на сённяшні дзень у індустрыяльным парку зарэгістраваныя ўжо 167 рэзідэнтаў. Відаць, нейкую карысць прыносяць. Deutsche Welle Беларусь паведамляе, амаль 3000 беларусаў атрымалі ў 2025 годзе нямецкае грамадзянства. Дакладней, у мінулым годзе такі статус атрымалі 2957 беларусаў і, што цікава, жанчынаў значна больш – 2066, супраць 890 мужчынаў. Статыстыка дае таксама і прыкладны партрэт цяпер немцаў беларускага паходжання. Сярэдні ўзрост 37,4 гады, зусім маладыя, але мужчыны атрымлівалі нямецкі пашпарт у сярэднім нават у 32 гады, а жанчыны амаль у 40. І таксама ў сярэднім яны пражылі ў Нямецчыне амаль 13 гадоў, перш чым атрымаць грамадзянства. Большасць сямейная альбо знаходзяцца ў партнёрскіх адносінах. Такіх 1758 чалавек. Самастойныя, адзінокія 873 асобы. У 2024 грамадзянамі Нямецчыны станавіліся меней беларусаў больш як на 500. Тады была лічба 2405. Усяго паводле дадзеных федэральнага ведомства у Нямецчыне напрыканцы 2025 году пражывала 26 290 грамадзянаў Рэспублікі Беларусь агулам, а прапаганда нясе нешта наконт збяднення ФРГ, нейкага эканамічнага калапсу. Не верце, беларусам там, як бачым, вельмі падабаецца. Далей у нашых планах вячэрняе выданне навінаў і нядзельнае падсумаванне тыдня ад Змітра Лупача. Чакаем і на вашыя падпіскі, на лайкі, на каментары. І проста на далейшае шчырае супрацоўніцтва. Бывайце здаровыя. Да сустрэчы.